Привет! Я будаўнічы блогер Павел Береснев, і вы глядзіце сумесны праект портала Тутбай і хаты з краю. Сёння я вам раскажу пра тое, як маю хату правяралі з цеплавізарам. Такое абследаванне робіцца для таго, каб візуальна паглядзець, наколькі дом дзіравы, то бок знайсці месцы, адкуль з хаты можа выходзіць цёплае паветра, а назад у хату заходзіць халоднае. Перш-наперш спецыяліст прайшоўся вакол хаты проста з цеплавізарам. Але такі агляд ніякіх праблем асаблівых не выявіў. Ну акрамя таго, што ў мяне ўваходныя дзверы абы што, а гэта я і так ведаў. Яшчэ было знойдзена незачыненае мансарднае вакно, но таксама знайшліся коцыкі, якія бегалі вакруг дома. Далей пачынаецца самае цікавае. Замест маіх уваходных дзвярэй устаўляюцца спецыяльныя аэрадзверы, праз якія паветра можа або задзімацца ў дом, або наадварот выдзімацца адтуль. Вось гэтая розніца ў ціску паміж тым, што ўнутры і звонку, і дапамагае знайсці слабыя месцы хаты. Спачатку ў маёй хаце зрабілі ціск на 50 паскаляў большы, чым звонку, а значыць, цёплае паветра з дому імкнецца куды-небудзь выйсці, і робіць гэта якраз праз самыя дрэнна ўцепленыя месцы. У мяне дом стаіць на вінтавых палях, таму вельмі лёгка можна залезці пад хату з цеплавізарам і праверыць, дзе слабыя месцы тут. І апынулася, што на стыку вось паміж вот гэтым брусом абвязачным і самой падлогай вось гэтыя дзіркі, яны нават запеньваліся, і ўсё роўна тут вельмі халодна, вельмі вялікія страты цепла ідуць. На гэтым фасадзе слабое месца было знойдзена каля гэтага вакна, якое вядзе ў кацельную. Вось каля гэтага кутка была знойдзена дзірка, адтуль выходзіць цёплае паветра. Вельмі дзіравымі апынуліся і вось гэтыя дзверы, праз якія мы выходзім на тэрасу. Потым у хаце зрабілі наадварот нізкі ціск, і ўжо з цеплавізара можна было хадзіць унутры і глядзець, з якіх шчылін імкнецца студзёнае паветра. Ва ўсёй хаце на падлозе мы паклалі другі слой дошак, акрамя ванны. І вось тут і нагам адчуваецца, што значна халадней, і цеплавізар паказаў, што ў шчылінах паміж дошкамі ну проста нейкія халодныя дзіркі. Вось гэта вакно ў кацельнай, і цеплавізар паказаў як звонку, так і знутры, што вось там недзе пад ліштвамі ёсць дзірка, праз якую сыходзіць цёплае паветра з хаты. На кухні цеплавізар паказаў, што ёсць невялікія праблемы вось у гэтым куце і вось у гэтым куце. Досыць халодныя месцы цеплавізар паказаў у кутах над лесвіцай. Вось у гэтым куце ёсць нейкія праблемы. Ёсць праблемы вось каля гэтай бэлькі. І таксама вось у гэтым куце у спальні, трошкі не герметычным, з'яўляецца вось гэты куток. У дзіцячым пакоі, як паказвае цеплавізар, праблемным з'яўляецца вось гэты куточак. Ёсць праблемы і ў маім кабінеціку. Цеплавізар паказвае, што вось гэты кут вельмі халодны, а таксама трошкі дзьме паветра вось з таго куточка. Для таго, каб усе дзіркі маёй хаты можна было паглядзець не толькі на экране цеплавізара, а яшчэ і ўласнымі вачыма, унутры зноў зрабілі высокі ціск і ў слабых месцах папыхалі тэатральным дымам. Паглядзіце, як ён эфектна выходзіць вонкі. Сегодня мы провели тепловизионное обследование дома на предмет выявления мест потери тепла, где есть места фильтрации воздуха, пол слабое место, особенно в ванной комнате. Стандартно это все это возле окон, все оконные рамы, прилегания. Также примыкание возле кровли
по стенам. Возле окна тут тоже место было, где выходило. То есть все это было продемонстрировано, все было выявлено. Полы надо делать. По окнам, ну, конечно, то большую дверь с террасы, которая, это тоже это большие морозы. То есть сегодня у нас 3 градуса, как бы это не так чувствуется, это еще свежий воздух в квартире. Но в большие морозы оттуда будет холод тянуть, то есть это проблема. По окнам, ну, тоже на любителя, то есть там таких критичных по окнам нету, потери есть. Ну, уже на хозяина, как он на это смотрит. Надо обследовать отдельно, там возможно, чтобы не образовался конденсат и не образовался потом плесень, чтобы просыхало. Это надо отдельно обследовать еще. Точку росы рассчитать, где она будет образовываться. Наблюдать за этими местами надо. Па выніках такой цеплавізійнай праверкі хаты я зрабіў наступныя высновы для сябе. Па-першае, трэба абавязкова вскрываць всю падлогу на першым паверсе і даўцепляць, бо яна халодная не толькі на экране цеплавізара, а яшчэ і ў рэальнасці. Па-другое, трэба нешта рабіць з дзвярамі на терасу. Ну а ўсе астатнія слабыя месцы таксама трэба пры нагодзе зазірнуць. Напрыклад, зняць ліштвы над акном у кацельную і глянуць, што там робіцца, і пры магчымасці даўцепліць. А ў цэлым для маёй хаты, дзе няма сістэмы вентыляцыі, такія слабыя месцы можна проста лічыць крыніцамі кіслароду. А яшчэ я зразумеў, што такую праверку цеплавізарам лепш рабіць не калі ў цябе ўжо жылая хата, а на тым этапе будаўніцтва, калі ў хаце закрыты цёплы контур, але яшчэ не зроблена чыставая аддзелка. Тады ўсе слабыя месцы можна знайсці і ліквідаваць. Падпісвайцеся на хату з краю, каб не прапусціць новыя відосы. Да пабачэння!